12 рэактыўных цэляў у небе. Лукашенко падняў баявую авіяцыю. Ракеты ўжо над Гомельшчынай. Беларускую тэхніку завярнулі на мяжы. Масква пайшла на эскалацыю з суседам. Праз 48 гадзін усё будзе замінавана. Польшча звярнулася да НАТО. Вайскоўцаў тэрмінова выклікалі на падмогу. Узброены напад у Менску. Сілавікі абвясцілі аб пачатку спецаперацыі. У сталіцы абвешчаная каменданцкая гадзіна. У Мазыры пачалася сапраўдная бітва, а спецназ пакінулі з носам. Памежнікам паказалі майстар-клас. Субота. Добрый дзень. У нас на канале навіны пра Беларусь і наваколле. Пачынаем. Польскае міністэрства абароны заявіла, што армія здольная ў выпадку неабходнасці замінаваць усю ўсходнюю і паўночную мяжу краіны усяго за 48 гадзін. Для гэтага Польшча закупляе сотні тысяч мін і рыхтуе спецыяльную інфраструктуру ў межах праграмы «Усходні шчыт». За 2 гады ўжо ўмацаваныя каля 150 кіламетраў самых уражлівых участкаў мяжы. Да канца года плануюць давесці гэтую лічбу да 200 кіламетраў. 5 пераходаў ужо заблакаваныя, яшчэ 12 падрыхтаваныя да хуткага закрыцця. Да сярэдзіны кастрычніка ўздоўж мяжы плануюць размясціць амаль 300 тысяч бетонных супрацьтанкавых вожыкаў. У работах удзельнічаюць таксама вайскоўцы з Германіі, Великабрытаніі і ЗША. Але ёсць і яшчэ адзін новы элемент. Праграма «Усходні меч» павінна ўзмацніць магчымасці Польшчы па далёкіх і дакладных ударах. Варшава ўжо мае адмысловыя ракеты, выкарыстоўвае F-16 і F-35 і плануе атрымаць сродкі, здольныя паражаць цэлі на адлегласці больш за 1000 кіламетраў. У Мінабароны называюць гэта стратэгічным стрымліваннем. Так што ўсходняя мяжа Польшчы ўсё больш ператвараецца ў паўнавартасны абарончы рубеж. І гэта ўжо не проста рэакцыя на міграцыйны крызіс, а сістэмная падрыхтоўка да магчымай ваеннай пагрозы з усходу. Дон дапамог затрымаць нелегальных мігрантаў у Латвіі. І гаворка тут не пра кіраўніка мафіёзнага клану ці чачэнскага кіраўніка Кадырова, а пра службовага сабаку па мянушцы Дон. Менавіта ён дапамог затрымаць нелегалаў на мяжы Латвіі і Беларусі. Група перайшла мяжу позна ўвечары 19 жніўня. На пошукі адправіліся латвійскія і літоўскія памежнікі, а таксама вайскоўцы. Ужо праз 10 хвілін нямецкая ўчарка ўзяла след і павяла групу праз лясы, лугі і балоты. Пошукі працягваліся каля 6 гадзін. За гэты час Дон прайшоў па следзе прыкладна 12 кіламетраў. У паветра паднялі таксама і беспілотнік, але праз густую расліннасць ён амаль не дапамог. Каля паловы 3-й ночы 7 мужчын знайшлі ў цяжкапраходнай балочыстай мясцовасці. Супраціву яны не аказалі і былі перададзены латвійскім уладам. Так што гэтым разам галоўным героем памежнай аперацыі стаў не спецназ і не дрон, а сабака па мянушцы Дон. А вось на паўднёвай мяжы Беларусі дроны сталі галоўнымі героямі, але зусім не з лепшага боку. Раніцай 22 жніўня паветраная абстаноўка над Беларусю зноў стала трывожнай. Паводле некалькіх украінскіх маніторынгавых каналаў, на тэрыторыю Украіны заляцелі як мінімум 12 расейскіх дронаў-ракет «Бандероль». Большасць апаратаў ішла праз Гомельскую вобласць. Паведамляецца пра напрамкі на Нароўлю, Мазыр, Петрыкаў, Ельск, Капаткевіч і Язарычы. Адзін з дронаў фіксавалі ў Брэсцкай вобласці. У выніку з аэрадрома ў Баранавічах у паветра падымалі вайсковую авіяцыю, а ў раёне Азарычаў паводле маніторынгу узлятаў Су-30. Што сталася з самімі беспілотнікамі, пакуль не зразумела. Няма пацверджання, што іх збілі, магчыма, частку падавілі сродкамі радыёэлектроннай барацьбы. «Бандероль» — это нешта сярэдняе паміж малой крылатай ракетай і рэактыўным ударным дронам. Ён можа развіваць хуткасць да 650 км ў гадзіну, ляцець на 500 км і несці да 50 кг выбухоўкі. І ўжо не першы раз паўстае пытанне, колькі яшчэ расейскіх дронаў павінна заляцець у Беларусь, каб улады перасталі рабіць выгляд, што это проста выпадковыя паветраныя госці. 22 жніўня ў Варшаве развіталіся з Александром Меленкевічем. Цырымонія прайшла ў архікатэдральным саборы святога Яна Хрысціцеля, пасля чаго палітыка пахавалі на вайсковых могілках па-вонскі.
Развітацца прыйшлі прадстаўнікі беларускай дэмакратычнай супольнасці, польскія палітыкі і дыпламаты. Вянкі даслалі прэзідэнт Польшчы Караль Наўроцкі, прэм'ер Дональд Туск і польскі МЗС. Пасмяротна Міленкевічу таксама ўручылі афіцэрскі крыж ордэна за заслугі перад Рэспублікай Польшча. Узнагароду перадалі ягонай удаве Іне Кулей. Александра Міленкевіча не стала 11 жніўня. Ён застанецца адной з ключавых постацяў беларускага дэмакратычнага руху апошніх дзесяцігоддзяў. Падрабязней у наступным выпуску. Колькі ўжо нам вылілі ў вушы пра саюзную дзяржаву ды адзіную мытную прастору, але на практыцы на расейска-беларускай мяжы ўсё часцей пачалі разварочваць грузы з Беларусі. У Смаленскай вобласці спынілі адразу 2 фуры з амаль 40 тонамі свіного сала. За стырном былі грамадзяне Беларусі, але на груз не аказалася ветэрынарных сертыфікатаў і іншых патрэбных дакументаў. Да таго ж прадукцыя была з іспанскага завода, пастаўкі якога ў Расею абмежаваныя яшчэ з 2009 года. Цяпер груз правяраюць і вырашаюць, што з ім рабіць далей. Ці адправіць пад бульдозер ды закапаць у зямлю, ці ўсё ж пусціць на перапрацоўку на нехарчовыя мэты. У гэтым годзе на такія мэты Рассельгаснагляд ужо накіраваў 65 тонн падобнай прадукцыі. А ў Бранскай вобласці не прапусцілі ўжо беларускія дурніцы. Па дакументах у машыне было 8 тонн ягад, а фактычна аказалася амаль 11. Шкоднікаў ды хваробаў у ягадах не знайшлі, але праз розніцу ў вазе груз усё роўна вярнулі назад. Так што адзіная прастора прасторай, а кожная фура ўсё роўна праходзіць на мяжы асобны экзамен. І часам правальвае яго яшчэ да таго, як паспее даехаць да пакупніка. Не толькі Рассельгаснагляд на мяжы праяўляе пільнасць. Мясцовыя кантралёры таксама не спяць у шапку. У Мазыры вырашылі паганяць прадаўцоў, якія прыткнуліся з садавіной, гароднінай і ягадамі каля вуліцы Прытыцкая. На рэйд выйшлі адразу прадстаўнікі райвыканкама, санстанцыі і падатковай. Дзяржаўнае тэлебачанне асабліва абурылася перакупшчыкамі з іншых гарадоў. Маўляў, убачылі праверку і хутенька пачалі збіраць свае скрыні. А вось што ў тых скрынях, чыноўнікі ручацца не могуць. В прошлом году нам удалось на каждом рынке увеличить места, если их не хватало. Но, к сожалению, как уже сегодня успели увидеть при мониторинге, при выезде нашей рейдовой группы, что все равно и приезжают иногородние граждане, которые занимаются перекупом продукции. Эта продукция не подлежит никакой проверке качества. За нее нельзя поручиться, что она в стандартах и в нормах пищевой продукции. И на нее не распространяется закон о защите прав потребителя, если что-либо случается. Але правяралі не толькі бізнесменаў с асфальту. Дайшлі да цалкам афіцыйнай палаткі каля гандлёвага цэнтра. Тут нагодай стала скарга ў садсетках. Нейкая жанчына наябеднічала на прадаўца. Маўляў, прадалі ей дрэнны кавун. Вось толькі ні кавун паказаць, ні самой прыйсці разбірацца яна не захацела. І тут чыноўніца ўжо фактычна зрабіла вымову самой пакупніцы. К сожалению, и женщина это не вернулась назад ни с арбузом, ни без, чтобы решить этот вопрос. В объект к нам никто не обратился, в торговый, в отдел торговли никто не обратился. Если ты хотел решить вопрос, ты обязан был обратиться и в органы и решить это в законодательном порядке. Вось такая мазырская бітва за кавуны. Прадаўцам нагадалі, дзе стаяць і як гандляваць, пакупнікам, куды правільна скардзіцца. Каб беларус выпадкова не купіў кавун не ў тым месцы, на варце адразу райвыканкам, санстанцыя і падатковая. А трэба будзе падключыць і міліцыю. І як толькі садавіна ў іншых краінах паспявае прадавацца без такой дзяржаўнай апекі. У Мінску сярод белага дня абрабавалі ювелірную краму. Усё адбылося 21 жніўня каля 6 вечара на праспекце Незалежнасці 155. Паводле міліцыі ў салон зайшоў мужчына ў медыцынскай масцы. Ён пагражаў прадаўцу прадметам, падобным на пісталет, прабраўся за вітрыну, забраў ювелірныя вырабы і ўцёк. Пасля гэта ў Менску і Менскім раёне ўвялі спецыяльныя планы па затрыманні рабаўніка. Каля крамы самацветеля метро «Ўсход» сабралася шмат міліцэйскіх машын і сілавікоў. Следчы камітэт паведамляе, што на месцы працавала следча-аператыўная група, эксперты фіксавалі сляды і высвятлялі дакладную суму шкоды.
Так што ў сталіцы і наваколлі цяпер шукаюць узброенага налётчыка. Пакуль яго не знайшлі, а вось перапалоху ён ужо нарабіў на ўвесь Менск, і не толькі. І калі злодзею ўдалося трапіць у будынак, то ў сталічнай школьніцы гэта не атрымалася. Тым не менш, дзверы пацярпелі. У Менску 17гадовая школьніца ў стане моцна алкагольнага ап'янення вырашыла праверыць на трываласць уваходныя дзверы аднаго з будынкаў і правярала вельмі настойліва. Паводле запісаў камер, дзяўчына не менш за 28 разоў біла па дзвярах рукамі, нагамі і нават кавалкам тратуарнай пліткі. У выніку шкода склала больш за 550 рублёў. Пасля здарэння школьніцу даставілі ў таксікалогію, а потым завялі крымінальную справу за хуліганства. У судзе яна прызнала віну і раскаялася, а бацькі кампенсавалі шкоду. З улікам узросту рэальнага пакарання не далі. На 3 месяцы дзяўчыне абмежавалі вольны час. З 9 вечара да 6 раніцы выходзіць з дому нельга. Вось такая гісторыя. Адна ноч, 28 удараў па дзвярах і 3 месяцы так званай каменданцкай гадзіны. Мы ж развітваемся з вамі да раніцы. Прыемнага вам суботняга вечара. Адпачывайце, але без фанатызму. Калі вы ў бяспецы, то стаўце падабайкі, падпісвайцеся на наш канал, дзяліцеся гэтым відэа, каментуйце. Усё найлепшае. Жыве Беларусь!